Колькі можна зарабіць у жабцы? Чым адрозніваецца польскі Тіндер? І чаму беларусам трэба з'язджаць з Варшавы? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, і я Тацяна Дзямчук. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». З промакодам «Зроблена» вы атрымаеце зніжку 15% на першы месяц вучобы, а таксама бясплатны апгрэйд пакета навучання. Да сустрэчы ў школе. Сыркі пан-сэрык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Прывітанне, Арына. Дзякуй вялікі, што прыехала да нас. Это адразу такая гісторыя, што ты для нас прыехала. Раскажы, адкуль? Я то ўжо ведаю, вось нашай гледачыне. Я са Вроцлава, але я павінна была ўвогуле быць у Варшаве. І я прыехала ў пятніцу. У мяне быў фестываль кавы, вось даслоўна на гэтай вуліцы, дзе мы зараз здымаем. Фестываль кавы? Так, я на ім працавала. І я забыла аб тым, што ў мяне школа не ў Вроцлаве. Мне прыйшлося браць квіткі і сёння вяртацца на адзін дзень да Варшавы, але вельмі радая. Як і калі ты трапіла да Вроцлава? У 22-м годзе у красавіку. Я пачала вучыць мову трошкі раней. Так, мне здаецца, у мяне першыя заняткі былі так напрыканцы студзеня. Я не планавала ехаць канкрэтна ў Вроцлаў, проста ў Польшчу, штосьці там адкладала сваю працу як магла, пакуль працавала, пакуль вучылася ў універсітэце. Ну і ўсё, і як бы я падпісала умову там з жанчынай, якая мне дапамагала рабіць візу 20 лютага у 22-м годзе. Тот самы люты, да? Так, таму там вельмі хутка змянілася сітуацыя, і мне ўжо гавараць усё, нічога не ўдасца зрабіць. Ані воднай візы, ані гуманітарная, ані працаўнічай, нічога не будзе. І ўжо цана, канешне, падвысілася ў некалькі разоў, таму я тут паспела. Вось. І я спачатку збіралася ехаць нармальна працаваць на той завод, куды мяне кіравалі. Ён павінен быў быць у Катавіцах. Вось, але некалькі тыдняў перад мне пазванілі, сказалі, што не хацяць беларусаў. Ну, як яны гэта? Не прямо пра гэта сказалі? Ну, мне сказала тая жанчына, праз якую я рабіла візу, што як бы, ну, вы разумееце сітуацыю. Это 22-й год, так. Калі пачалася поўнамаштабная вайна в Украіне, і табе на заводзе ў Катавіцах, да, жанчына, которая рэкрутацыяй займаецца, кажа... Я не размаўляла як бы проста з гэтым заводам, проста жанчына, якая дапамагала мне рабіць візу, і як бы гэтае запрашэнне, гэта і ўсё. Памочнікі. Таму я шукала ўсё ад пачатку, як бы думала, што рабіць, таму што грошай не было, у меня шмат не адлажылася, у мяне было толькі $200, і тое дзякуючы таму, што маці ўзяла грошы ў свайго брата, таму што я збіралася ехаць, у мяне было толькі $60. Я памятаю, як мы паехалі на бабруйскі рынак, і мама выйшла з машыны, там з якімсь чалавекам паразмаўляла, на паркінгу ўзяла грошы, таму што не было як узяць у банку $. Выглядала суперфільмова. На момант 22-го года ты вучылася ва універсітэце в Беларусі. Так, я вучылася. Ты кідаеш універсітэт і з $200 у кішэні едзеш у Польшчу. Так выглядала больш-менш. Я вучылася ў БДЭУ на факультэту маркетынгу і лагістыкі, на маркетынгу, цанаўтварэнні. Вось, таму такая добрая спецыялізацыя. І ўжо гэтай спецыялізацыі няма, таму што наша група там штосьці начудзіла. Яшчэ 1 год быў цанаўтварэння, больш іх няма. Як гэта, пераехаць? Таму што, ведаеш, я часта чую пра тое, што там, да не то, што чую, я сама пераязджала, па сутнасці, это такі, дарагі экспірыенс, да, как бы па грашах. І як гэта пераехаць з $200 у кішэні, і як ты выжывала ўвогуле, ведаючы, колькі каштуе жытло і гэтак далей? Цяжка. Но гэта было проста цікава. Цяжка или цікава, да? І цяжка, і цікава ўсё нараз, як бы, таму што ў мяне проста было такое, што я гатовая, што трэба... Я хачу пабачыць свет. Як бы для мяне найбольш найцяжшым дасвядчэннем было тое, што я кахала сваё жыццё ў Менску. Я не тое, што яго любіла, я кахала. Я проста... У мяне была праца. Увогуле, як выглядаў мой дзень на тым другім курсе, калі я кінула ўніверсітэт. Я ўставала ў 7 раніцы, на 8:15 у мяне былі заняткі. Я ехала з Зелёнага Лугу. Ты сама жыла на Зелёным Лугу. Где ты жила? На Зелёным Лузе. У мяне была 8, яна была на
Я заўсёды мовіла, што Куйбышева, але гэта не Куйбышева, там вельмі падобная вуліца, спартшкола. Карбышева. Карбышева, вось. Мне было такое, Так, што я не- замовіла таксі на Куйбышева. Я ўвесь час просто іх мыліла і ўсё роўна там ездзіла. Мы с тобой побач жили дзесьці, похоже. Прыгожа. Жыла там, ехала тралейбусам да ўсходу, ехала адтуль іншым тралейбусам. На універсітэт, звычайна спала ў тралейбусе, таму прасынала свой прыпынак, ехала кудысьці там далей на Серебрянку, ішла на заняткі, спала там, усе заняткі. Дзесьці ў 13:05, не памятаю, у мяне кончыліся заняткі, ехала да працы. Яна там была каля камунаркі, працавала я да А з кім 23:00. ты працавала в Беларусі? Там быў такі гастрабар, я там была менеджеркай, хадзіла, Окей. бы дапамагала людзям выбраць тавар. Такія рэчы. 23:00 у мяне кончылася праца, я выходзіла, на вуліцы -10, тралейбусам да метро, потым метро да Маскоўскай, адтуль яшчэ тралейбусам, і заўсёды я была дзесьці каля палуначы. Я просто памятаю, што я ўжо знала, як ездзіла метро, я просто слухала сваю улюбленую музыку, глядзела на гэты снег і ездзіла просто пустым транспартам. Я сапраўды у ім просто... Мне было улюбленае месца так з тылу трамваю, дзе я сижу сама, і просто я магу сабе танчыць, спяваць што заўгодна, і ніхто мяне не бачыць. Я выходзіла перад гэтым нашым інтэрнатам, і я просто плакала са шчасця, таму што я просто гэта ўсё любіла. Ну, але я разумела, што... Кранальна вельмі ты распавядаеш, я прям уявіла гэтую карціну, сапраўды. І вось ты ва Вроцлаве. Усе выросла. Было цяжка, страшна. Я просто разумела, што або я застаюся з гэтай любоўю да Менску назаўсёды, або я адкрываю свет для сябе. З чаго пачала сваё жыццё ў Польшчы ўвогуле? Вот ты, да, тыя самыя грошы, да, вот как это ў кішэні. Гэта нейкая праца ва Вроцлаве ці што ты там рабіла? Вот ты там апынулася. Глядзі, кватэра, на шчасце, у мяне была, таму што мая лепшая сяброўка яшчэ са школы, яна пераехала трошкі раней ва Вроцлаў вучыцца, але ў яе была ў большасці сваёй здальная вучоба, проста што быў кавід, і яна якраз паехала з паваротам у Бабруйск, там дапамагчы сямейныя абставіны. І якраз яе пакой стаяў вольны, яны не хацелі яго здаваць, і я говорю, а я магу прыехаць застацца. Вось, і яна мне дазволіла, я прыехала туды, мяне спаткалі яе кузін і сястра маленькія, правялі мяне да кватэры, і я ўваходжу і разумею, што я думала, што гэты пакой некалькі разоў больше, таму што моя сяброўка, яна мяне нішчыць на галаву. Ну, яна мне калі здымала, калі мы з ёй размаўлялі, Выглядала вялікім, да? Так, мне здавалася, што гэта вялікі пакой, а я ўзростам 183. Я просто ўваходжу, я разумею, што, ну, вось я так выцягну рукі, усё. Месца кончыцца ў Хочаце пакоі. польскія кватэры, да? Так, гэта была страшная кватэра 6-пакаёвая, якая павінна быць 2- або 3-пакаёвая. Там жыло 7 чалавек. У адным з пакояў жыў нігерыйчык, які... Мне здаецца, ён рабіў імпрэзы на ўсю дыяспару з гораду у нашай кватэры. Як бы не маю нічога супраць, але, напрыклад, у нас было 2 канфоркі, адна з іх была залітая заўсёды, таму што ён гатаваў. Калі ён гатаваў, гэта было вядома, калі ты падыходзіш дадому, таму што арамат адчуваўся. Было небяспечна ўвесь час, таму што калі яны рабілі імпрэзы, яны біліся ў дзверы, калі ты выйдзеш, яны проста не давалі табе прайсці. Было вельмі шмат чалавек заўсёды. Ну, это як хостел, фактычна. Ну, как акадэмік. Ну, нібыта так, хостел, але вельмі сталы, скажам так. І ён, як бы, ну, страшна было. Антисанітарыя. Я прыехала яшчэ на маёвку, так практычна перад маёвкай, і пачала адразу шукаць працу, высылала усюды просто свае CV, штосьці там зрабіла. І зараз пераглядаю там так шмат памылак там. Ну, як было? Уже па-польску, так? Так, так. Я адразу пачала шукаць па-польску, таму што, ну, разумела, што трэба вучыцца мовы, а я тады яшчэ нават, мне здаецца, я экзамену на А1 яшчэ тады не здала, што я яго здавала ўжо ў Польшчы. З узроўню мовы А1 ты шукала працу непасрэдна. Кім? Я высылала ўсюды. Касьер, бедронка, жабка, магазины, заводы. Памятаю, што першая вакансія, якая мне адгукнулася, гэта быў якісь салон масажу, і мне напісалі, ну вы ж разумееце, што гэта такі масаж, што вам трэба будзе целам рабіць масаж голым. Тыпу, вось вы спачатку робіце нармальны масаж, а потым распранаецеся, намазваеце маслам і робіце масаж. Вы ж разумееце, таму вышліце мне, калі ласка, сваю фотку у убраннях абцягваючых. Я такая, так, канешне, і нічога, канешне, не выслала.
І гэта прям такі вакансіі, которые можна знайсці на праца.пл. Уже так заангажавана зараз скажу, нібыта я такая. Але разумееш, гэта не паядынчая сітуацыя. Тыпу я размаўляла са сваёй знаёмай там, і яна мне распавядала, так, гэта нармальна. Тыпу у большасці ўвогуле салонаў масажу ты ідзеш на нармальную стаўку, але можаш дарабіць плюс. Я калісьці честно думала, что это что-то типа зведаеш за зачыненымі дзвярами там, да? А гэта, оказывается, прям на праца.пл можна знайсці. Так. Так. І яны нармальна пішуць, які гэта тып масажу, там просто было напісана, які тып масажу, а я не ведаю гэта слова, я просто згадзілася. А мне потым, а вы разумееце, што гэта вось гэта? Я такая. Навошта вучыць польскую мову, каб зразумець, які тып масажу вам прапаноўваюць рабіць. Так. Дзякуй Богу, у мяне зараз ёсць сяброўка, якая робіць мне масаж, найлепшая. Вось, я ўжо ведаю, чаго чакаць. І што ты па выніку знайшла? Знайшла жабку. Я нават не памятаю. Так, гэта была жабка. Як это працаваць у жабцы? Пачнем ад таго, што гэты ўладальнік меў 3 жабкі, і тая першая, якую я прыйшла, яна была такая суперчыстая, прыгожай камяніцы, ўсё, але мяне выслалі на іншую, якая была у супер імпрэзовым раёне, скажам так, у Ваўрославе на Тынчовай, а на Тынчовай знайдуецца дворжыц Фібоцкі, дзе пятніца, субота, нядзеля імпрэзы. Вялікая жабка, вялікія калейкі. Гэта не найгоршае. Найгоршае тое, што ў гэтым раёне вельмі шмат бамжэй. Бамжэй, алкашэй, жулі. Гэта проста кожны род. Яны, як прыязджаеш там, яны звычайна проста стаяць на вуліцах, прадаюць штосьці, што ўкрадуць. Як бы, whatever. Не блытаць, канешне, з рынкам, які там утвараецца ў нядзелю заўсёды, таму што, мне здаецца, там непадалёк быў інтэрнат украінцаў, і яны штонядзелю робяць там рыначак каля дворцу Швібоцкего. Неважліва, украінцаў таксама было шмат. Але гэта пачыналася ад 6 раніцы, калі туды ўваходзіш. У брудзе, у крыві, у саплях, у поце. Табе працягваюць, і яны прыходзяць што 5-10 хвілін па тыя самыя півы. Мне больш падабаецца, як ты распавядаеш. Таму што я памятаю проста гэтыя пачуцці, калі яны прыходзяць і даюць табе ў гэтых брудных руках гэтыя свае грошакі, і гэта што? Паўгадзіны. І гэта кожны што паўгадзіны. Яны яшчэ змяняліся, канешне, таму што іх было вось такіх стабільна, штук 10. Была бабуля, якая прыходзіла ў плюс 35, яна заўсёды была ў пухавіку, зачэсанымі валасамі, і яна апранала некалькі рукавічак такіх поліэтыленавых і клала ўсе свае прадукты на лядоўні. Яна прыходзіла проста пачытаць газету, а прадукты клала на лядоўні, і потым іх як бы даносіла па адным на касу, каб ніхто не дакрануўся да іх. Можна ўявіць, які запах быў ад бабулі у плюс 35 у пухавіку. Але найгоршае гэта быў, канешне, шэф, які прыймаў да працы спецыяльна непаўналетніх дзяўчынак, украінак, якія бяжалі. А ты была ўжо паўналетняя на той момант? Так, мне было 19 гадоў, мне толькі спаўнілася 19 гадоў. Або непаўналетніх дзяўчын украінак, паміж якімі ён рабіў драмы. Ён спецыяльна распавядаў: «О, а Маша мне тое распавяла аб табе, а Даша мне тое распавяла аб табе». І прычым усё роўна, каб мы трымаліся, як бы, каб не рабілі нічога, як бы, паверх нашых лімітаў, ён вкідваў штосьці тыпу: «Я ведаю, што хтосьці ад мяне варывае, я вам павыбіваю зубы, павыламваю рукі. Можаце ісці на паліцыю, у мяне ўсюды сувязі, вы мне нічога не зробіце». Плаціў мне 16 злотых на гадзіну, пры тым, што мінімалка тады, мне здаецца, была больш 18, штось такое. Ён гаварыў, што ён плаціць за нас налогі, падаткі. Ён не плаціў аніводных падаткаў, таму што ён ніколі нас не затрудніў афіцыйна. Пра што я страшна баялася, што ў мяне будуць потым праблемы, таму што я прасіла, каб мяне затруднілі афіцыйна, яны мне гаварылі не. Проста адмаўлялі. І ў якімсь моманце я вырашыла, што ўсё, я змяняю сваё жыццё. Я знайшла Колькі ты там прапрацавала? Ад кветня да верасня, пачатку верасня. У жніўні я сказала, што ўсё, я змяняю сваё жыццё. Я знайшла сабе пакой, таксама ў 6-пакаёвым мяшканні, роўна проста насупраць той першай жабкі, дзе я калісьці была. У мяне быў 10 ці 11 паверх. Несамавіты проста відок на Ўрослаў і відок проста на гэтую жабку на доле. Вельмі чысты прыгожы пакоік. Я сказала, што я звальняюся з жабкі і што я яшчэ не мала тады працы, проста пачала шукаць, таму што, мова ўжо была лепшая. А можна яшчэ пра жабку? Таму што, ведаеш, я часта чую, асабліва, да, там, ад людзей, которые больш, можа быць, у сталым узросце пераязджалі, там, з прафесіямі, там, да, которые, в Польше можно... Гэта прафесія, которую можно релацировать. И вот эта вот история: ой, калі што, там, пойду в жабку, ці, ой, хоть бы не в жабку,
жабку. Ну, жабка это какое-то такое нарицательное нешта, мне падаецца, ну, калі мы кажам пра кар'еру. А ўвогуле, ну, вот ты сказал пра 16 злотых. Колькі можна ў жабкі зарабіць? Можна нават больш за мінімалку. Якби Мгм. калі сапраўды ты не маеш такога цэлю, каб развівацца якась кар'ерна і гэтак далей, просто каб просто грошы шукаеш былі. працы, Так. каб былі грошы. Нормально? Таму што шмат жабак сапраўды шукае людзей, Мгм. і можна знайсці нармальна, а не так, як я. Окей. Якби Табе не заўсёды вельмі можна знайсці. пашанцавала атрымаць. Так, мне просто не пашанцавала. У мяне была жабка каля дому, Мгм. дзе нармальна наймалі спрzątaczку, якая Мгм. просто ездзіла там, збірала, там усё было чыста, там было нармальнае кіраўніцтва. Якби ты прыходзіш, ты просто адчуваеш, што няма гэтага вось стрэсу. Окей. Такое ёсць. Потым, што файна, ты можаш просто здабыць дасвядчэнне і потым адчыніць уласную Ну жабку, да. таму што іх стартавы капітал якісь 5000 злотых, і яны даюць усё, а калі ты ўжо працаваў і ведаеш, як гэта выглядае, ну, Думала нашмат пра прасцей. гэта? Ну, там якаясь дзяўчына з працы адкрыла. Канечне, ты просто на сябе пераймаеш усе ролі і прабуеш так для сябе зразумець, Ну да. што для сябе лепшае, не? Ты сказала, да, пра змяніць жыццё. Ты Так. вынаймавала пакой. Што было далей? Так, я знайшла новы пакой. Я памятаю, што я пазнаёмілася на Тіндэры хіба з якімсь хлопцам, які мне просто напісаў, типу, я шукаю знаёмых, а я якраз шукала просто знаёмых. Мы пайшлі спаткацца, і ён мне адразу напісаў, калі што, у мяне ёсць дзяўчына, я толькі знаёмых шукаю, говорю, добра. Вось. І мы з ім спаткаліся, і ён говорить, я тебе заберу до сваёй улюбленай кавярні. І мы пайшлі ў кавярню, і мне там супер спадабалася, было супер прыемна. І хіба на наступны дзень, або там некалькі дзён пасля я пайшла падпісваць умову на кватэру, выйшла і такая шчаслівая, сидзела ў парку і думаю, файная была кавярня, можа пагляджу, можа яны шукаюць працаўнікоў. Я ўваходжу, уже сапраўды некалькі дзён таму быў пост, што ў іх рэкрутацыя. Мгм. Я падкінулася, пабежала дадому, напісала... Польская кавярня? Ну, як, уладальнікі украінцы, як потым аказалася, працавалі, якби палякі, усе размаўлялі ну, па-польску. Гэта не так, што гэта пазіцыянуецца як кавярня Ну імігрантаў. так, Не, окей. гэта польская. Не ведала яшчэ шмат. Я просто выслала адразу CV, напісала, што ўсё згоднае. Тое, насколькі вы гадзін шукаеце, я на тэле сама хачу, я ўсё тое самае, як бы у нас мае патрэбы і вашыя очаківанні згадзаемся. І ўсё, я напісала, вельмі чакала на адказ, пайшла потым на размову, як бы мяне запрашалі ўжо на размовы, таму што нармальная CV зрабіла. Я пайшла ў Ведель, быў на рынку, і штосьці мне страшна не спадабалася, таму што я просто зразумела, як там будзе цяжка, як не хачу быць кельнярам, якія дзіўныя мовы. А гэта вось кавярня знайдуецца роўна каля рынку, такі пляцык. Я просто выйшла адтуль, пайшла ў кавярню і гавару дзяўчыне на касе. Dzień dobry, wysyłam CV na maila, bardzo bym chciała z wami pracować. Gdzie jest menedżerka? Chciałabym z nią pogadać. I ona говорит, ну, вось менеджерка только что вышла, напиши на Инстаграм. Я написала на Инстаграме, что высылала CV. Калі ласка. Я хочу, каб вы яго заўважылі. Мне написали, добра, потым паглядзім. Потым мне написали, добра, прыходзь на размову. Я прыйшла на размову, і гэта яшчэ было падчас майго дня працоўнічага там. Гэта быў пачатак верасня 22-го году. І я прыйшла, і якось мне адразу так запрапанавалі каву. Я так, о, прыемна, мяне трактуюць як чалавека. Вау! І пачала размаўляць з гэтай дзяўчынай. І яна мяне дапытвала больш за гадзіну. Я просто сказала, што я іду так на размову, ну так, можа, 20 хвілін. І больш за гадзіну мы з ёй размаўлялі, і там былі пытанні тыпу, дзе ты себе бачыш за 10 гадоў? Ну, сапраўдная размова кваліфікацыйна. Якую ты музыку слухаеш? Якісь такія рэчы? А у меня адзін. Тыпу, я баюся страшна. На той момант А1? Ну, можа, ўжо трошкі далей. Я не думаю, што ты бы змагла размову на гадзіну зрабіць А1. Я напісала тады ў CV, што ў мяне А2, таму што я кінула ўжо курс польскай на А2, таму што я хутчэй вучылася, чым было на курсе. Вось. І што? Я якось адказвала, правілі гэтую размову. Я памятаю той момант, калі я зразумела, што вось яно, што я говорю, а як у вас увогуле адносіны, тыпу, зэсполя? Яна говорить, а там вось роўна за ёй вісіць такое люстра, якое глядзіць на бар. Ну, бачыш тую дзяўчыну, якая стаіць на бары? Я говорю, ну так, яна. А вось яна была святковай на маім шлюбе некалькі месяцаў таму. Вось. Вось гэта святкова на шлюбе, гэта зараз моя суперблізкая сяброўка, да якой я прыязджаю да Варшавы. Но цябе затруднілі. Так, мяне затруднілі. Просто Дар'я паверыла ў мяне, дала мне сапраўды вельмі шмат, таму што гэтая кавярня праз яе я маю большасць рэчэй, якія маю. Но, напрыклад,
Там быў вельмі цікавы зэспул. Гэта былі акторы, проста творчыя людзі, музыканты, чым там людзі толькі не займаліся. Ну вось Дар'я менавіта яна паступала ў акадэмію тэатральную, і яна мяне забірала увесь час або да тэатру, або вось да акадэміі тэатральнай на залічанні, і мы з ёй пачалі размаўляць, ёй распавядала аб тым, што я калісьці думала ўвогуле аб тым, каб развівацца творча, але потым якось гэта ў сабе заціснула. Яна мне паказала вось тэатр. Хлопец, які калісьці там працаваў, але ўжо пераехаў на той момант у Варшаву, ён выкладаў польскую мову. Ён быў хіба адным з першых іншаземцаў, які дастаўся на выдзел драмату акторства в акадэміі тэатральнай ва Вроцлавіі. І я з ім вучылася польскай мовы, і мае заданні дамовыя былі тыпу паглядзець якісь фільм, польскі, былі сучасныя і старыя, я даведалася ўвогуле, што кінематограф развіты. Вось. І пачала для сябе пытацца, можа я хачу дзесьці там ісці, таму што ў мяне заўсёды камера была ў руцэ, я заўсёды дзесьці вакол гэтага хадзіла, але проста сябе ў гэтым не уяўляла. Асяроддзе, в этот контекст, цябе пачалі паглыбляць у кантэкст і Так. Як бы без іх я б гэтага не пабачыла, таму што я пераехала сюды, пайшла вучыцца у ВСБ, таксама на Зажанзане, штосьці такое. Это што? Это паліцыйная? Не, гэта высшая школа банкова, зараз называецца Меріто, это просто такая... Бок ты калі пераехала, пайшла яшчэ вучыцца адразу? Так. Ну, не адразу, канешне, гэта вось было якраз той самы верасень, усё тады пачало змяняцца. Вось, але 2 месяцы пасля, вось менавіта ад гэтай сяброўкі, яна мне падала кантакт да такой тэрапеўткі, з якой мы разам пачалі займацца, і я даслоўна праз месяц з ёй зразумела, што ўвогуле раблю на гэтай вучобе. Я сябе не бачу ў такім тыповым офісе, я не хачу працаваць у эканоміцы. Для чаго і для каго я гэта раблю? Не дай Божа, гэта пабачыць мой бацька, ён далей не ведае, што я, мой бацька думае, што я пераехала ў Польшу на праграме абмену з універсітэтам эканамічным, я яму сказала. І ён думае, што я далей вучуся ў тым універсітэце першым. І зараз? Так, ён думае, што я далей вучуся ў тым універсітэце. А ён будзе гэта відэа глядзець? Да, я думаю, не. Я спадзяюся, не. Я яму не сказала, дзе я вучуся, я яму сказала толькі пра другую вучобу. І ён думае, што я далей у ВСБ. Я яму, я ведаю, што ведаеце, як гэта бацька, сколькі табе гадоў, якое твоё імя па бацьку, вось ён мяне сур'ёзна запытаў нядаўна. Я яму, наплела, што, я далей вучуся, я ведаю, што яго там гады ў галаве памыліліся, ён далей думае, што я на тых 3 гадах вучуся, што ў мяне зараз апошні год. Ну, я не хацела канфліктаў проста. Ну, окей. Так. І атрымліваецца, ты паступіла? Так, вось ад мужа гэтай Дар'і я даведалася, ён мне распавёў, што я так, а дзе можна навучыцца фільму, таму што я паглядзела 2 паньствовыя фільмовкі в Польшчы, ёсць у Лодзі, у Катавіцах, а там не прыймаюць увогуле без сертыфікату C1, а гэта ўжо было лета, а экзамены C1 або ў вясну, або ў восені, і на іх чакаць каля 4 месяцаў на сертыфікат, у мяне ўжо не было часу, у мяне не было C1 нават блізка. Вось, і я яго запытала, ён гаварыць, ну, ёсць такое кола інтарэсаў адно, яно файнае, ёсць адна такая школа фільмовая, але там фігня. Я слышаў, не ідзі туды, я туды пайшла. Я прыехала ў самую школу, паходжу, думаю, які склад. І я, пукам, стучуся, і выходзіць якісь дзед такі растрапаны, такі, чаго панюцца? Я говорю, ну, я хацела запытацца наконт школы фільмовай, аказалася, гэта наш дырэктар. Мы яго называем канцляш. Канцляш просто дзіўны трошкі. А вот эта школа, гэта, это што, это інстытут? Гэта маленькая прыватная школа фільмова. Прыватная школа фільмова. А які гэта, па статусе тыпу? Да, гэта школа артыстычная, студыя артыстычная на правах школы паліцыяльнай. А, як школа паліцыяльная, окей. Нібыта школа паліцыяльная, але там нармальнае навучанне. Нам калісьці ён распавядаў, што ён, каб стацца вышэйшай учэльняй, нават высшай школай, трэба было дастасаваць праграму да Міністэрства адукацыі. Ён сказаў, што я сеў з імі за стол і думаю, мне з імі трэба правесці 40 гадзін аб чымсьці размаўляць. 40 гадзін. Нават не 40 гадзін на тыдзень, папросту 40 гадзін. Не. Праз гэта ў нас не было нармальных легітымацый. І колькі там вучыцца? 3 гады. 3 гады я прыйшла туды на монтаж. Там 3 кірункі, монтаж, аператорка і рэжысэрія. Ён адразу сказаў, я спадзяюся, ты не на аператарку, таму што,
зараз жанчыны так думаюць, што вось усе папруцца ў аператарку, а Польшча яна кансерватыўная, вы нідзе там не пройдзеце, ўсюды ты будзе сказала? цяжка. Так, ён любіць ён любіць штосьці такое сказаць. Найлепшая аператарка на нашым годзе гэта аператарка. Окей. А ты на Вось. монтажёрку вучишься? Я прыйшла на монтаж, але першы семестр ужо скончыла на рэжысерыі. Як бы у нас супервольная форма навучання, ніхто не правярае нашых залічэнняў. Нашыя залічэнні гэта часцей за ўсё якіясь праекты. Это платно? Так, гэта платна, але не шмат. Гэта першая школа, аб якой я слышала ў сваім жыцці, дзе нам панізілі ставку за вучобу. Ничего себе. Так, я спачатку плаціла 660 10 месяцаў, а потым ён нам запрапанаваў 9 месяцаў па 700, то бок я плачу на 300 злотых менш у год. Окей. Колькі табе яшчэ там вучыцца? 1,5 семестры. Вось, Паўтары семестры. зараз кончу. Так. Але каб падысці, як бы дыпломная праца ў нас выглядае так, што рэжысеры пічуюць свой помысл, і перад пітчинг, типу, там, дзе яны прадстаўляюць свае помыслы, ідэі, сядзіць наш выкладоўца з рэжысерыі і вось менавіта дырэктара, які выканоўвае функцыю прадзюсара, таму што ён дае на гэта грошы. Увесь год разам з імі выбірае адзін фільм, і мы рэалізуем гэты праект. Окей. І паралельна працуеш яшчэ ў кавярні? Так, гэта кавярня адначасова з'яўляецца і палярняй кавы. Я там прайшла кожнае станавіска, працавала за барам, потым папрасілася дапамагаць на палярні, проста каб сабе розружніць якось час. Таму што я працавала там 200 гадзін на месяц, ну як бы стаяць проста за барам штодзённа мне было цяжка. Вось, таму я пачала ездзіць там, дапамагаць проста са зборам пачак, разважэннем зярна і гэтак далей. То бок я не стаяла пры самім ростары, а так дапамагала. Вось, ездзіла за бар. Потым я пачала праводзіць капінгі, школення. Капінг — гэта дэгустацыя кавовая. Што ты ездзіла ў Варшаву на школенне. Не, на што школенне ты паехала ва праводзіла. Ўрослаў, я паехала з паўротам, а зараз я была на фестывалі кавы. Окей. Зараз я была на фестывалі кавы. Напрыканцы я перайшла на станавіска менеджера па продажах, і там ужо працую 1,5 гады. Так, 1,5 гады, практычна 1,5 гады. Вось, яшчэ я веду інстаграмы, дапамагаю з графікамі, таму што ў нас год таму быў рэбрэндынг. У мяне была аказія папрацаваць супер файным дызайнерам Мар'янам Івасюком. Ён, напрыклад, добра, калі не ў кавовым тэмаце, ёсць яшчэ брэнд такі Коло Кофі, ён таксама робіў для іх айдэнтыку, яна вельмі вырожняецца на рынку. І ў мяне проста былі колы на гадзіну, на 2, калі я магла проста з ім сидзець, ён мне даў свой цэлы брэндбук, усе свае распрацоўкі, кансультаваў мяне вось па некалькі гадзін, і яшчэ праз некалькі месяцаў проста ў мяне быў сталы кантакт з ім, там я высылаю да яго свае дызайны, і ён мне гаворыць: окей, не окей. Вось, таму я раблю якісь такія невялічкія графічныя рэчы, інстаграмы, продажы. Я, ведаеш, так цябе слухаю пад такім уражаннем ад таго, вот, ну, так, калі цябе слухаю весь твой шлях, ад таго, наколькі ў цябе актыўная пазіцыя па адношенню да таго, ну, да свайго жыцця, да, вот тут, ну, як бы гэта не гучала, таму што, ну, я часта чую пра тое: мне все адмаўляюць, і там маё рэзюмэ не чытаюць. Мне так адразу, знаеш, хочацца там, да, колькі ты зрабіла гэтых пісанняў перад тым, як, да, цябе запрасілі на гэту размову. Зараз ты распавядаеш пра тое, што ты папрасілася пайсці на іншае станавіска, яшчэ на штосьці. Таму, ну, мне это вельмі ўражвае, і, ну, гэта для мяне гучыць вельмі смела, і я прям так. Слухай, ну по-рознаму можна, ведаеш, можна по-рознаму. Сертыфікат у школу польскі на так — выдатны падарунак на зімовыя святы, а промакод «Зроблена» дае магчымасць бясплатна праапгрэдзіць пакет навучання. Сыркі пан-Сэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Якія планы? Мне яшчэ другая вучоба ёсць, калі што. Так, я вучуся дзённа на рэжысерыі, завочна я вучуся на арганізацыі прадукцыі тэлевізійнай і фільмовай у школе паліцыяльнай ва Ўрославе. Працую вось на продажах, фестывалі, зараз на трошкі вярнуся за барам. І яшчэ паспяваю там ездзіць на здымкі, напрыклад. Вось нядаўна мне пачалася моя такая першая вялікая практыка. Зараз рэалізуецца лялька ў Варшаве. Вось, напрыклад, тут на Кракаўскім прадмесці там збудавалі цэлы будынак сцэнаграфіі, які далей стаіць. Я яго бачыла вось пазаўчора. Ён далей стаіць, я бачыла, як ён будуецца. Вось, напрыклад, нядаўна там часцінай гэтай практыкі было так, што я там дапамагала пры лакацыях. Вось, то бок, ты ўсе, ну, тую вось усю вуліцу замыкалі тады,
І там былі здымкі 10-11 дзён. І вось нашае заданне было там хадзіць па ўсіх гэтых камяніцах, размаўляць з людзьмі наконт таго, што будуць здымкі, ці ў вас ёсць тэлевізар, які глядзіць у акно, запісваць кантакты і гэтак далей. Вось, рабіла ўжо з гэтага курс, але гэта было такое больш канкрэтнае. Звычайна, калі дапамога на плане, гэта 15 гадзін працы, кормяць. Задарма, але У меня сябровачка калісьці вучылася в акадэміі мастацтва, што там Беларусі, яна удзельнічала ў всякіх розных кіно этих гісторыях, яна таксама распавядала, што пакармілі прекрасна. Так, галоўнае гэта добра пакарміць. Таму што звычайна ва ўсіх піца, а тут Боже. Я так добра ў жыцці не ем, калі я не езжу на планы лялькі, таму што там баробус. Просто цэлыя там такія даня, выбар з 6 дань, 5, выберы, што хочаш. Як зараз увогуле, знаеш, так адчуваеш сябе сваёй? Тут у Польшчы сярод я так не пытала цябе, там вучышся ты ў асноўным таксама ж з палякамі, так разумею. У нас у школе фільмовай такі прыкол, што у нас на год адзін іншаземец, якасць так выходзіць просто. І зараз гэта ты? Так, у мяне гэта я. Як ты сябе адчуваеш? Ці ёсць гэта пачуццё, што я тут свая, ці ўсё ж такі адчуваеш сябе пэўную такую мяжу на сённяшні дзень? І адчуваеш сябе сваёй, і ёсць мяжа. Так заўсёды, ёсць, і мне здаецца, будзе, таму што я ў якісь момант зразумела, што ёсць вось гэты культурны бэкграунд, які ў нас проста розніца. І, напрыклад, мяне вельмі далей трыгіруе, пры тым, што я маю шмат ведаў наконт беларускай, польскай культуры, музыкі і гэтак далей. Калі я прыходжу на якусь імпрэзу, і ўключаецца якаясь песня, усе пачынаюць скандаваць, а я не разумею, што гэта за песня. Для мяне гэта вось сапраўды адзін з найгоршых момантаў, які стаецца, таму што я адразу замыкаюся. Это польская дископола, да? Так. Мне цяжка, я просто замыкаюся, я просто стаю, і я хачу плакаць. Вось гэта адзін з маіх такіх цяжкіх трыгераў. Таксама, добра, я хацела сказаць пра Каржа, але... мы, напрыклад, ездзілі на мора нядаўна. А што пра Каржа? Вось скажу, мы ездзілі на мора. Я, 2 мае сяброўкі беларускі, мой хлопец, паляк, яго брат паляк, і там яго сябры, брат і сястра таксама палякі. І мы вось гэтымі маімі сяброўкамі, мы іх проста ўжо навучылі песень Каржа. Мы просто слухали, нам хацелася. Быў вайб, ён ужо просто «Где твоя любовь, сука?» Ён з акцэнтам, я ўжо просто магу ўключыць, і ён пачынае спяваць. Яму падабаецца? Но ён больш любіць такі постпанк беларускі, «Молчат дома», «Нюрнберг». Вось, я... Так, зараз будзе тур. Я яму показала Паліну, яшчэ калі мы спаткаліся першы раз, і ён там стаў слухачом месяца штосьці Паліны. Так, мы нядаўна былі на канцэрце. Я яму паказваю сваю музыку, былі на канцэрце Нойза. Просто перавысіла ўсе нашы ачаківанні, канешне. Гэта не першы мой канцэрт, але першы яго я стараюся паказваць. Інтэгруеш яго і таксама ў сваё. Так, я інтэгруюся ў яго прастору, ён у маю. Вось. Але мне было на пачатку больш цяжка. Зараз у мяне нават стварылася такая групка маіх сябровак, таму што мы разам там рэалізавалі дыплом старшага году, і вось у нас там стварылася свая групка. Я вельмі доўга адчувала такое, што так, мы нібыта разам, але так сапраўды я там проста мяне запрашаюць толькі таму, што я там напрасілася. Або што мяне так сапраўды тут не хацяць. Вось вельмі часта так сябе адчувала. Гэта да нядаўна. Так, да нядаўна, хаця яны заўсёды былі такія, што «Ринка, чаму ці няма?» Это вось Вераніка так заўсёды гаварыць з такой інтанацыяй. Але вось 2 дні таму мы з дзяўчынамі спатыкаліся ў панядзелак, і проста яны выйшлі ўсе мяне спатыкаць, абдымаць такія, напрыканцы ты да нас далучылася, таму што проста праз тое, што унутры ты адчуваеш, што ты не свой, ты нібыта сам адмаўляешся ад мажлівасці, ад спатканняў. Таму я далей вось праз гэта... Праходзіш. Так, гэта працэс, і ён будзе трываць. Парады для тых, хто пераязджаеце, і для тых, хто хоча інтэгравацца ў польскую культуру, у асяроддзі і гэтак далей. Не ехаць у Варшаву. Не ехаць адразу ў Варшаву, таму што я разумею, што калі б я паехала адразу ў Варшаву, я б ніколі не навучылася ані мовы, я б не пазнаёмілася ні з кім. Тут такое кам'юніці, тут такія беларускія імпрэзы, тут так шмат цікавых беларусаў.
не будзе проста такой патрэбы, каб знаёміцца ўвогуле з палякамі. Можна будаваць бізнес, можна будаваць сям'ю, рабіць што заўгодна без польскай мовы. І для мяне у Варшаве гэта разумею, але ў Ваўрославе ёсць таксама такія людзі, але яны сябе адчуваюць вельмі ізаляваны, я разумею чаму. Таму ехаць у іншы горад. Калі не мае такой high-level profession, канешне, то ісці проста працаваць там, дзе трэба размаўляць з людзьмі. І найлепей, каб гэта было асяроддзе, дзе хочацца пазнаваць людзей, таму што ў жабцы не вельмі хочацца, таму што ты разумееш, што гэта хто заўгодна. Але калі ты разумееш, што гэта менавіта такое асяроддзе, у якое ты хочаш патрапіць, дабівацца. Быць проста станоўчым тым, калі ты хочаш з кімсьці пазнаёміцца, таму што, нават... гэта ўжо, не студэнцкія часы, калі ты проста прыходзіш у адным асяроддзі і вы пачынаеце сябраваць. Не, проста пішаш, ты файны, давай пазнаёмімся, давай пасябруем. І так збудавалася вельмі шмат маіх кантактаў. Клас. Увогуле шмат пачала знаёміцца з польскай культурай праз, канешне, праз у сваю кавярні і праз такіх маладых людзей, але таксама з Тіндера, таму што вельмі доўга хадзіла на рандкі. Есть какая-нибудь гісторыя прикольная? Ой, ё-моё, у мяне там столькі гісторый, просто у мяне ёсць, канешне, як у кожнага імігранта, ёсць сяброўка, якая засталася ўдома. У мяне ёсць такая, і я для яе простое, што яна не разружняе імён Мацік і Матэуш, напрыклад, для яе гэта два розныя чалавекі, таму я для яе стварыла табліцу, я сёння паказвала там новай знаёмай, там фатаграфія, імя, кодавае слова, як мы разружняем гэтых там інтарэсы романтычныя, гісторыя, як доўга трывала, гісторыя і што зараз. Там я просто згрупавала ўсё, што кончыцца на маім хлопцу. Цудоўна просто. Так, там такія імёны, я магу просто прачытаць. Гэта таблічка выглядае так. Нічога сабе. Гэта за ўсё жыццё, я, канешне, пазбірала, каб ёй было як распавесці. Блин, клас. У мяне ёсць такія імёны, кодавыя словы. Жалкі, амерыканец, нарка. Прекрасно. Да. І апошні гэта мой хлопец, вадалей, фатограф, біоінжынер. Я просто зразумела ў якімсь моманце, што я не хачу, напрыклад, быць з беларусам або з украінцам. Дарэчы, мужчыны адрозніваюцца, беларусы і палякі. Беларусы, ты іх пазнаеш заўсёды, калі яны ўваходзяць у памяшчанне, тому што ты бачыш, яны супер добра ўбраныя. Хто? Беларусы. Потым ты апускаеш вочы, і ты бачыш гэтыя каляровыя шкарпэткі, і ты ўжо ведаеш. Гэта міленіал. І ён праграміст. Я ўжо ведаю, якую музыку ён слухае. Потым ён адкрывае рот, і гэта... Капуціно на овсяным. Я просто адчуваю, што іх нібыта няма ніводнай увогуле сілы характару. Вось яны просто ўваходзяць, і яны такім слабкім сваім голасам, без-за ніводнага погляду ў жыцці і якой станоўчай пазіцыі. Усё, канешне, нестандартна, а я ўвогуле нічым не цікаўлюся, я гляджу серыялы. Я хаджу ў горы. Мне неяк так хочацца абараніць нашых беларускіх мужчын. Здараюцца. Добра, калі яны ўжо цікавыя і трапляюцца, яны просто не забавязваюцца ні да чага. Яны просто не забавязваюцца да нічога. Яны такія, што... А палякі тут вельмі моцна залежыць, у якім горадзе гэта здараецца, таму што таксама hook-up culture і situationship culture, яна, канешне, распаўсюджаная, але мне проста з імі цікавей было праводзіць час, таму што, ведаеце, у нас спаткаць антраполага цяжка. У Беларусі, калі ты слышыш, што хлопец з гістарычнага факультэту, гэта red flag. Ты адразу мы не ідзем сюды. Ты таму што ведаеш, што ён адзін у групе, і там усе іншыя дзяўчыны, і калі ён там адзін, у яго хіба было 100 з гісторыі, у яго няма іншай зацікаўленасці, ён будзе табе распавядаць аб гісторыі напалеонаўскіх воен, А тут гэта больш распаўсюджана, ты можаш спаткаць такіх цікавых людзей, яны больш увогуле адкрытыя на свет і на людзей, але гэта, канешне, у вялікіх гарадах, таму што ў маленькіх, можна спаткаць крынж. Я вельмі рада, што спаткала свайго чалавека. І я рада за цябе. Я так само. Ну што? Дзякуй табе вялікі. Дзякуй, што вы мяне Ты запросілі. сышоў, мы пра мужикоў пачалі.